Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук і, як звычайна, абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі са студыі Еўрарады. Нарэшце, нягледзячы на спёку варшаўскую, дайшоў да нас у студыю намеснік кіраўніка Народнага антыкрызіснага ўправлення і прадстаўнік фракцыі Спіс Латушкі і Руху за свабоду Координацыйнай радзе Артём Брухан. Добрый день, спадар Артём. Добрый день. Ну что ж, спадар Артём, давайте мы з вами, як з чалавекам, які ўсё ж такі вывучае все гэтыя санкцыйныя спісы, все это, як яно ўсё працуе, патлумачце мне, калі ласка, такую сітуацыю. Наколькі я разумею, вось гэты сёмы пакет еўрапейскі санкцыйны, з якім зараз беларусы сутыкнуліся. Мы пра тое, з чым канкрэтна сутыкнуліся, паговорым пазней, а пакуль агульна. Наколькі я разумею, ён быў прыняты 29 чэрвеня. І па-першае, наколькі, ну вот для вас, як для прадстаўніка НАУ і ў прынцыпе Дэмсілаў, наколькі гэты сёмы пакет быў нечаканы па сваім змесце, і калі браць 29-го, вот яго агучылі, вот ён стаў вядомы, а праз там 2 тыдні мы сутыкнуліся з наступствамі, ну, з пэўнымі троху раней. Наколькі гэта было нечакана ўсё ж таки, вот гэтае наступство гэтага пакету? Давайте пачнем з таго, што па сутнасці, вось, напрыклад, наша каманда, мы дастаткова шмат працавалі над тым, каб данесці нашим заходнім партнёрам, што Беларусь выкарыстоўваецца як такі офшор, як такое месца, дзе Расія можа абыходзіць санкцыі, выкарыстоўваць тэрыторыю Беларусі, выкарыстоўваць мяжу Беларусі для абыходу санкцый. І каб гэты офшор зачыніць, каб гэтае вакно зачыніць, трэба ввесці дастаткова такі санкцыйны пакет, які гарманізуе гандлёвыя санкцыі ў дачыненні да Расіі і да рэжыму Лукашэнкі. І вось 29 чэрвеня гэта адбылося. І па сутнасці часткова у значнай ступені, што тычыцца гандлёвых санкцыяў, яны менавіта былі гарманізаваны. І гэта прапісана ў пастанове Еўрапейскага Саюзу. Спіс, пералік такі прыкладзены дастаткова вялікі пералік тавараў, у дачыненні да якіх былі ўведзены санкцыі. Ну, ён амаль супадае з тым спісам, на якія тавары ўведзены ў дачыненні да Расійскай Федэрацыі. Ну, то бок, вось гэтае акно магчымасці абыходу гэтага санкцыйнага, яно зменшылася, яно зачынілася. Вось. Таму казаць пра тое, што гэта быў для нас нечаканы пакет, я б не сказаў, па-першае. Па-другое, я ўсё ж такі лічыў, што гэты пакет будзе прыняты не ў чэрвені, а ў жніўні. Што ён будзе прызначаны да падзеяў 20-го года, штосьці такое, але ўсё ж такі яны паспяшаліся і зрабілі, прынялі гэтае рашэнне раней. І давайте паглядзім больш на гэты пакет не ў сэнсе, што вось па пунктах што каго закранула, а давайте паглядзім кантэкст і больш так глобальна трохі на гэты санкцыйны пакет. Вось вы кажаце, 29 чэрвеня увялі санкцыйны пакет. Потым што адбываецца? 2 ліпеня Лукашенко заявляе о том, што гатоў вызваліць нейкіх сваіх праціўнікаў. Просто факт. Гэта не звязана, я просто кажу про то, што адбыўся такі факт. Потым 13 ліпеня Лукашенко даручае адвесці войскі з мяжы з Украінай. Сам іх тады правёў, сам даручае 200. Потым 17 ліпеня Рыжэнкоў анансуе, што будзе ўведзены ў дачыненні да еўрапейскага 35 краін Еўропы безвізавы рэжым, каб яны маглі прыязджаць у Беларусь. І вось давайте паглядзім. Адбылося гэта акурат пасля таго, як быў прыняты такі дастаткова моцны санкцыйны пакет. Ці то гэта супадзенне? Вось ведаеце, я не веру ў тое, што вось 1 ліпеня Лукашенко прачнуўся і такі прыліў гуманізму атрымаў, прыліў добрасуседства. Тое, што адбываецца, гэта дастаткова моцныя сігналы, калі не казаць сігналішча, ці то месседжы, пра тое, што сітуацыя няпростая. Можна казаць па-рознаму, але так ці інакш гэты санкцыйны пакет і вось тая стратэгія ціску, якую шмат хто крытыкаваў, вось мы зараз бачым, што адбываецца. Палітыка рэжыму, калі яна не змянілася цалкам, але
адбываецца нейкія змены ў гэтай палітыкі. А давайте яшчэ паслухаем, што кажа Рыжанкоў. Вось учора, да, было яго інтэрв'ю на АНТ. Ну, ён казаў вельмі шмат рэчаў, вось, і галоўная рэч з пункту гледжання дыпламатыі, вось галоўны месседж. Ён кажа, так у мяне бабуля там і матуля полькі. Ведаеце, з пункту гледжання дыпламаты, вось гэта месседж Польшы такі моцны, што ну давайте неяк вырашаць пытанне. То бок першыя крокі ў гэтай сітуацыі ідуць з боку рэжыму Лукашэнкі. Ён не наўпрост гэта кажа, але ўсё ж такім хітрым спосабам, што ну нам трэба з палякамі сябраваць усё ж такі гэтак далей. І давайте яшчэ паглядзім, ну вось як у Расіі адрэагуюць на тое, што так званы міністр замежных спраў рэжыму, да, ён кажа, ну, так я там на палову паляк. Ну вось як у Расіі на гэта адрэагуюць? Мы ведаем адносіны Расіі да Польшы. І вось гэта выглядае як на тое, што спроба стварыць уражанне для Захаду, для шмат каго, што палітыка рэжыму, яна змяняецца. Пакуль гэта не дзеянне, гэта не канкрэтнае дзеянне, да? Гэта не змена цалкам, але гэта спроба зрабіць гэтае ўражанне. Чаму так адбываецца? Можа быць, усё ж такі гэты санкцыйны пакет паўплываў. Таму што, ну, а чаму яны вырашылі вось з ліпеня змяняць сваю палітыку? Можа быць, усё ж такі ёсць плён вось з гэтых санкцыйнага ціску. Вось я бы казаў пра гэты кантэкст і пра гэтую сітуацыю больш агульна. Таму што калі мы пойдзем разбіраць вось на што ўвялі і што не ўвялі, галоўная ж мэта менавіта і пра тое, каб мы абмяркоўвалі не глобальны кантэкст, у якім мы зараз знаходзімся, а вось каб мы ушлі ў такія рэчы частнасці, ведаеце, вось пра гэта размова. Таму я думаю, давайте паглядзім на гэтую сітуацыю вось з такога пункту гледжання. Вось. Ну, ведаеце, я ўсё ж таки пагляджу троху на гэтую сітуацыю з іншага пункту гледжання, з двух нават пункту гледжання, так, але пакуль што такую, як гісторыю узгадаю, вот вы як вы узгадалі Рыжанкова з яго нібыта там маці і бабуляй палякамі і як моцны месендж Польшы. Я прыгадываю, шмат гадоў таму мы паехалі на фестываль Басовішча, які як знаходзіцца у Грудку, гэта там 15 кіламетраў ад беларускай мяжы і гэтак далей. Гэта такія, дзе жывуць беларусы Падляшша. І у мясцовым бары один мой знаёмы хлопец, музыкант, так атрымалася, што ў яго не было наяўных, а піва хацелася ўзяць. Ну, у сэнсе як, не было, не памяняў даляры на златувкі. І он как бы там да барменшы как бы хацеў там з ёй дамовіцца, каб вот яна яму зараз дала, а грошы ён потым верне. Вот. І ён да яе падходзіць, і вот так як Рыжанкоў кажа, падышоў да яе і кажа: а ў мяне дзед быў палякам. Она на яго паглядзела, кажа: а ў мяне беларусам. І што? І не адпусціла яму на вексель піва, як кажуць. Так што вот вам і месседжы, але я пра іншае. Можна, конечно, разглядаць вось так глобальна, як санкцыі, вот потым паўплывалі, можа быць, на рашэнне там Лукашэнкі, там вызваленне палітвязняў, адводы войскавых і так далей. А можна, конечно, прыгадаць візіт Дуды ў Кітай і з гэтым звязаць. Але давайте не глобальна глядзець на гэтыя рэчы, а з пазіцыі шараговага беларуса. І вось увялі гэты пакет сёмы санкцыі, правялі гарманізацыю, вось там на 2000 ці там на колькі там тысяч пунктаў тавараў, якія нельга ўвесці, і едуць беларусы у Літву ці ў Польшу, і пачынаюць памежнікі, дакладней таможня, мытнікі у адпаведнасці з гэтым спісам правяраць торбы. І памятаеце тыя фоты, калі стол і ён завалены ну абсалютна ўсім, што вот стала немагчыма правесці. Ну вот было ну просто не вельмі прыемна глядзець на ўсю гэтую сітуацыю. А як себе адчуваць беларусам, якія і едуць, і ў іх все выграбаюць, што раней можна было спакойна прывозіць, альбо выязджаюць і ім адмаўляюць у афармленні такс-фры, што яшчэ учора была абсалютна нармальная з'ява. Вот як беларусу сябе пачуваць у такой сітуацыі? Ну, што тычыцца вось тых фотаздымкаў, якія былі на межы з Літвой, потым усё ж таки гэта было рашэнне перагледзена.
той што везецца ў асабістых дзеля асабістых мэтаў ўсё ж таки не адбіралі і не пераглядаюць гэтыя сумкі. Давайте вось таксама тут звернем на гэту увагу. Што тычыцца астатняга, глядзіце, вось гэты санкцыйны пакет, гэтая пастанова, ну яна звязана вось зноў ж кантэкст з тым, што ну Беларусь з'яўляецца ў вачах і Літвы, і Польшы, ну, па сутнасці Еўрапейскага Саюза саўдзельніцай у агрэсіі. Вось, таму і менавіта, каб Расія не магла выкарыстоўваць Беларусь дзеля абыходу санкцыю, быў введзены ў гэты пакет. Але што тычыцца ўезду, выезду беларусаў, глядзіце, у гэтай пастанове, санкцыйнай пастанове ёсць артыкул 1РА, дзе прапісаны выключэнні. Дзе прапісаны нейкія выключэнні. Вось адно з гэтых выключэнняў яно гучыць наступным чынам, што ўпаўнаважаныя органы могуць даць магчымасць на умовах, якімі яны лічуць мэтазгоднымі, уезд у Еўрапейскі Саюз транспартнага сродка, якое пападае вось пад код CN803, ну гэта аўтамабілі, усе аўтамабілі, не прызначанага для продажу ці ў гэтым сэнсе, ну то бок не для таго, каб прадаць. І вось тут сутнасць палягае на тым, што Еўрапейскі Саюз прыняў вось гэты пункт дзеля таго, каб пазбегнуць такога, што зараз адбываецца. Але прапісалі мэтазгоднасць і ўпаўнаважаныя органы. То бок гэта рашэнне тых краінаў, вось якія у сваім інтэрпрэтацыі прынялі рашэнне, для нас не мэтазгодна гэта. Чаму? Вось тут уже трэба абмяркоўваць. Я думаю, што галоўнае пытанне гэта пытанне бяспекі. Вось я як беларус, я ніколі не буду вітаць рашэнні, якія робяць дрэнна іншым беларусам. Хто бы гэта ни быў. Гэта вельмі дрэнна, калі беларусам жыць становіцца складаней. Але я разумею логіку тых рашэнняў, якія прымаюцца Літвой, Латвіяй. Гэта краіны Балтыі. Гэта краіны, якія вельмі, ну, шчыра кажучы, баяцца і хвалююцца рэчаў, звязаных з бяспекай, з агрэсіяй, з працай спецслужбаў. Гэта краіны з не такім вялікім насельніцтвам. Гэта краіны, дзе Латвія менавіта, гэта дзе шмат рускамоўных людзей, дзе шмат людзей, якія, ну, глядзяць расійскую прапаганду. І вось у той час, калі ідзе вайна, калі ідзе актывізацыя спецслужбаў расійскіх, спецыяльныя службы гэтых краінаў, відавочна, яны пішуць, рыхтуюць аналітыку для сваіх decision-мейкераў, для палітыкаў. І вось калі нейкі палітык глядзіць аналітычныя матэрыялы, падрыхтаваныя такімі службамі бяспекі, ён у першую чаргу, вось як мы з вами кіруемся інтарэсамі беларусаў, тому што мы беларусы, вось яны кіруюцца інтарэсамі сваімі, літоўцаў, латышэй і свае краіны. І вось тут адбываецца вось гэтая сітуацыя, што мы, конечно, можам казаць, ну, пойдзіце нам на сустрэчу, але яны нам скажуць тое ж самае. Але ў нас ёсць свае інтарэсы, прабачце. Слухайте, тут таксама ёсць некалькі момантаў, безумоўна, это не да вас, там не прэтэнзія, там не как бы не прад'ява, а просто вот меркаванне. Можа быть, я згодны, кожная краіна клапаціцца пра свае нацыянальныя інтарэсы і забараняе вывозіць нейкія тавары. А потым мы глядзім, што з Еўропы праз Беларусь чыгункай люксавых аўтамабіляў на сотні мільёнаў долараў раз і паехалі. То есть беларусу правесці мабільнік, які ён купіў сабе, нема магчымасці. А люксавыя за мільёны? Чаму не? Ради Бога, это ж нацыянальным інтарэсам не супярэчыць. Прывезці з Беларусі, там паехаць і праехаць яшчэ добра, калі удалося праехаць на сваім машыне, дзякуючы, можа быць, можам нейкім адтэрміноўкам і гэтак далей, а то і не паехаў. Прывезці што-небудзь нельга, але потым браць той же самой Латвіі і закупаць сотні тысяч тонн расійскага збожжа, гэта нармальна, гэта нацыянальным інтарэсам не супярэчыць. То есть как бы крайними остаются и вораги, как бы и погроза национальной бяспеки Литве, Латвии, там, Эстонии, белорусы шараговые.
Так, што тычыцца люксавых аўто. Вось так згодна яны ехалі. Я думаю, што пасля гэтага санкцыйнага пакета трэба паглядзець. Вось та інфармацыя, якая была, калі апошні раз праязджалі гэтыя люксавыя аўто, таму што мне падаецца, менавіта пасля вось гэтай пастановы Еўрапейскага Саюза, магчыма, гэта можа і спыніцца. То бок гэта было вось пра тое, што абыход санкцыяў адбываўся менавіта праз Беларусь, тому што не было на люксавыя аўто ў дачыненні да Беларусі, то бок яны ж ехалі далей у Маскву. Ведаеце, ну, Беларусі на такіх аўто ніхто не ездзіць. Ну, Москва таксама пад санкцыямі. Вот он так, вось, і па дакументах яны ехалі ў Беларусь, таму што яны не былі пад санкцыямі, таму што не было такога пакета, які гарманізаваў бы гэта. І далей яны перарэгістраваліся ў Беларусі і паехалі ў Маскву. Таму давайте паглядзім, што будзе адбывацца з гэтымі люксамі аўто далей. То бок гэта адбывалася да прыняцця гэтага дакумента, гэтыя дакументы шлі раней. Вось давайте паглядзім, што будзе далей адбывацца. Калі гэта будзе працягвацца, ну тады трэба гэта пытанне падымаць. Але мне падаецца, менавіта гэтая пастанова дзеля таго і прынята, каб гэтага не адбывалася. Вось у чым сэнс. Канешне, мне, ведаеце, прасцей сказаць, там нейкія палітыкі ў Літве, Латвія, яны там, ці там бізнесы карумпаваныя, яны зарабляюць грошы і прымаюць папулістычныя рашэнні, б'юць бедных беларусаў, нас з усіх бакоў б'юць. Але давайце ўсё ж такі спрабаваць разбірацца экспертна. Таму што, ну, канешне, я магу сказаць, вельмі проста. Вось, канешне, яны ўсе дрэнныя. Яны ўсе дрэнныя, таму што беларусаў, нас, скуюць, б'юць і робяць нам дрэнна, а самі там нажываюцца на нас. Але калі разабрацца ў сітуацыі, мы можам паглядзець. Не тое, каб, ведаеце, я не спрабую бараніць. Я спрабую ўсіх заклікаць, больш разбірацца ў сітуацыі і ацэньваць, ну, часам можна эмацыйна ацаніць. Але потым пасядзець, паглядзець дакументы, паглядзець, запытацца экспертаў, што адбываецца, каб далей прымаць рашэнні і дзейнічаць. Таму што адразу, канешне, на эмоцыях хочацца сказаць, ну, блин, ну вы што нарабілі? Але давайте спрабаваць у гэтым кантэксце. Нам часта кажуць, што вось вы там палітыкі, папулізмам займаецеся, трэба больш экспертызу. Ну так трэба больш экспертызы, давайте разбірацца. Давайте экспертна падыходзіць. Ну, у любым выпадку я как бы не бачу, як, скажем, забарона ездзіць ну, прыязджаць на аўто на беларускіх нумарах можа ударыць по рэжыму. Ну што, чыноўнікі вышэйшага звяна ездзяць асабліва часта на сваіх машинах. Ну, можа быть, там які-небудзь там часам намеснік там ці там депутат так званы палаты прадстаўнікоў можа скатацца таксама на сваім пазадарожніку, як это бывало ўжо там куды-нибудь у Польшу на закупы. Але часцей за ўсё пры патрэбе, тым больш сели на самолет праз Тбілісі, праз Турцыю і паляцелі далей, атрымаўшы візы ў той же самой Турцыі. Як это там казалі, вельмі добры шлях у Турцыю, там у венгерскую амбасаду, пракладзеныя шляхі, атрымліваеш шенген і паляцеў сабе. Як яно ударыць, гэта па набліжаным да Лукашэнкі, па кашелькам рэжыма і ўсім астатнім. Так я ж кажу, што гэта не для гэтае абмежаванне, якое прынята, яно ж не звязана з ударам па рэжыму. Вось з ударам па рэжыму менавіта звязана гарманізацыя гандлёвых санкцыяў, каб не абыходзілі, каб не зараблялі на абыходзе санкцыяў. А гэта з прычыну бяспекі. Ведаеце, у самалёце зброю не правезеш. Складана, вельмі складана. А вось праз аўтамабіль прасцей. І гэта не пра чыноўнікаў размова. Гэта пра людзей, якія хочуць зрабіць нешта дрэннае. Давайте таксама глядзець рэальна, калі гэта сур'ёзныя там, я не знаю, там якія-нибудь спецслужбы плануюць нейкі тэракт і дасылаюць свайго чалавека, то даедзе ён і не на машыне з беларускімі нумарамі, і не трэба яму там спрабаваць праз мытню правесці, я не ведаю, там нейкую зброю, знойдзе на месцы, усё знойдзецца. Так, на жаль, яны ідуць самым простым для іх шляхам. Замест таго, каб узмацняць працу сваіх спецслужбаў, яны кажуць, нам прасцей гэтую рызыку на самым пачатку зачыніць. Просто каб не даглядаць кожную машыну, да, а просто зачыніць гэту магчымасць і ўсё. Таму што ў аўтобусе таксама гэта ўсё складаней зрабіць. Ну вось такое рашэнне. Я думаю, чаму гэта звязана. Ну вось спецслужбы Літвы і Латвіі, да колькі іх там?
Ну, то бок рэсурсаў няма. Вось такія непапулярныя меры. На жаль, гэта так. На жаль, гэта ёсць. І я не вітаю такія рашэнні. Мне складана з імі пагадзіцца. Ну, але, на жаль, я вымушаны зараз таксама казаць, чаму так адбываецца. Ну, таму, што вось спрабую заняць такую аб'ектыўную. Я разумею, што гэта дрэнна. Я не хачу падтрымліваць гэта. Але я спрабую заняць, ну, больш такую ў дадзеным выпадку экспертную пазіцыю. Артём, а вот просто цікава ваше меркаванне, ведаючы, можа быць, троху логіку і как бы мысленне сярэдняга, як кажуць, звена чыноўнікаў. Ну вот зразумела, тыя, хто там верхушка, пры жаданні яны абыдуць, вылетуць іншым шляхам, а вот звычайныя там чыноўнікі, супрацоўнікі выканкамаў, абл, райвыканкамаў, там ці я не ведаю, там бюджэтнікі, якія, ну, нібыта таксама вот з гэтага сярэдняга звена дзяржаўнага апарата, вот як яны ўспрымаюць гэтую сітуацыю з санкцыямі і з тым, што немагчыма куды паехаць. Раней-то яны прывыклі? Ну, конечно, негатыўна ўспрымаюць. Гэта ж зразумела. Ну, усе негатыўна ўспрымаюць, калі ёсць нейкія забароны для цябе, калі няма магчымасці паехаць кудысьці. Ну, але як это працуе? Это не вот да чаго Лукашенко давёў, ці от это еўрапейцы. Мы ж тут вот зайчыкі такія. Па-рознаму. Я думаю, гэта залежыць ад падыходаў чалавека і разумення палітыкі. Ну, то бок, калі чалавек, ён разумее, што чаму так адбываецца, больш там аналітычна мысліць, то ён разумее, што вось гэта дзеянне рэжыму да гэтага прывялі. Але я думаю, што зараз публічна, дарэчы, ці не ведаю, як на кухнях, але публічна, конечно, яны будуць казаць, што заходнікі б'юць па нас, беларусах, мы ж нічога дрэннага не робім. Мы ж там людзей у турмы не сажаем, мы ж у вайне не саўдзельнічаем, мы ж мігрантаў не дасылаем, мы ж гэтага нічога не робім, мы ж вось такія добрыя, а вось яны там заходнікі, вось такія дрэнны. Я думаю, што публічна яны будуць гэта казаць. І, дарэчы, уже гэта адбываецца, я паўтаруся, вось той самы Рыжынкоў, ён кажа, ну так вось глядзіце, мы адкрытыя, мы ўвогуле самае, што ёсць адкрытыя, мы самыя добрыя, мы гатовы з усімі да дыялогу. Мы гатовыя з усімі да дыялогу. А чаму, дарэчы, ён так кажа? Вось вы там узгадалі Кітай. Ну, канешне. І звярніце ўвагу, ён жа кажа, што мы гатовыя да дыялогу і больш за ўсё апелюе да Польшы. А чаму ён не апелюе да Літвы, напрыклад? Ну, вось чаму ён не апелюе да Літвы? Ну, таму што ў Літвы якія адносіны з Кітаем? Ну, вось давайте успомнім. У 21 годзе амбасаду Тайваня адчынілі ў Літве, і што адбылося? Ну, адносіны між Літвой і Кітаем, ну, пагоршыліся, ну, настолькі моцна, што і казаць не трэба. Таму і нават у Літву ніякіх месаджаў не дасылаецца, таму што зразумела, што Кітай гэта не падтрымае. А вось Кітай падтрымае паляпшэнне адносінаў з Польшай. І вось, магчыма, гэты ціск, гэты пуш з боку Кітая, ён адбыўся. Вось вы казалі, а магчыма, гэта звязана з Кітаем. Так гэта, безумоўна, звязана з Кітаем. Але чаму Кітай падпушыў Лукашэнку? Ну, таму што Польша заняла прынцыповую пазіцыю дагэтуль, таму што ў іх ёсць свае інтарэсы таксама. Каму цікава, каб кожнага дня сотні мігрантаў ламіліся і сажалі грамадзян Польшы у тым ліку у турму. Ну, то бок гэта такое, гэта комплекснае пытанне. І ўсё гэтыя рэчы, яны насамрэч усе звязаны. І вось зараз адбываецца тое, пра што мы шмат казалі. І чамусьці вось на гэта не звяртаецца ўвагу. Пачынаюцца спробы змяніць палітыку рэжыму Лукашэнкі. Ён набраў новую каманду для гэтага. Зразумела, што гэта і перад выбарамі. Зразумела. Але гэта адбываецца. І гэта вынік, ну, агульнай працы таксама 4гадовай. Вось я вось на гэта спрабую звярнуць увагу, таму што ўсё мы ўжо, ведаеце, апусцілі ўсе лапкі, ўсё прапала, ўсё было дрэнна, ўсё гэтак далей. Не, палітычныя працэсы, яны складаныя, яны доўгія, яны працяглыя. Але вось яны прыводзяць вось да такой сітуацыі. Ну вось, давайте глядзець далей. Можа быць, яшчэ мы штосьці пабачым, а можа не. Ну, пакуль толькі мы бачым, што тыя беларусы, якія хацелі прыехаць у Еўропу, маюць праблемы, пачынаючы з атрымання візы і працягваючы з тым, каб перасекчы мяжу і на прыватным аўтамабілі, і на такім транспарце на аўтобусах, а тыя беларусы, якія знаходяцца тут у
эміграцыі, маюць праблемы, пачынаюць мець праблемы з легалізацыяй, асабліва ў Літве, думаюць, што зараз рабіць з машынамі, з нумарамі, якія тут у іх былі беларускія заставаліся, бо ўсё ж спадзяваліся на гэтых беларускіх номерах у Беларусі вярнуцца і гэтак далей. То есть вот такая сітуацыя. І як вам бачыцца, ёсць магчымасць ўсё ж таки выправіць, аблегчыць ці, як там кажуць, ну трэба патрываць. Ведаеце, што тычыцца Літвы, я думаю, што сітуацыя, дарэчы, вельмі складаная. Я думаю, што з Літвой складаней за ўсё, таму што 3 мільёна насельніцтва, там амаль 3 мільёна насельніцтва, шмат беларусаў, і я ўжо казаў, з пункту гледжання нацыянальнай бяспекі, я думаю, што іх ужо рашэнне такое, што нам прасцей выбудаваць нейкі плот, ведаеце, і пакуль вось, ну, замарозіць гэтыя адносіны ў любым выглядзе. Што тычыцца там часткі актывістаў, якіх там самых яркіх, я думаю, што яны іх там нікуды не будуць выганяць нічога такога, але шмат беларусаў будзе там складаней знаходзіцца. Што тычыцца Літвы? Гэта мои прагнозы, на жаль. Што тычыцца Польшы, я думаю, што здесь наадварот будзе ўсё нармальна. Што тут будзе адбывацца сітуацыя, калі, ну, польскія ўлады, яны ідуць насустрач, яны разумеюць, што трэба падтрымліваць беларусаў, якія з'ехалі, яны разумеюць, што тыя, хто не могуць вярнуцца дамоў, ім трэба дапамагаць з легалізацыяй. Я думаю, гэта будзе адбывацца таксама паступова, але вось такой сітуацыі, як у Літве, я думаю, што не будзе, таму што нават я таксама упэўнены, што і польскія спецыяльныя службы пішуць аналітыку, да, што вось гэтыя паджогі торговых гандлёвых цэнтраў, да, што адбываецца, ну, частка з іх мы чыталі ў польскіх медыях, да, што беларусы датычны да гэтых рэчаў. Але пакуль палітыка ў дачыненні да беларусаў, якія тут знаходзяцца, яна не набыла такую негатыўную ацэнку вельмі моцную. Але што тычыцца ўзаемадзеянняў на мяжы, там, канешне, сітуацыя складаней, але ж мы казалі, чым гэта звязана. Ну, таму што эскалацыю на мяжы ўсё ж такі ў першую чаргу рэжым Лукашэнкі, адказнасць рэжыму Лукашэнкі. І польскі бок, ну, вымушаны быў такім чынам рэагаваць. Але я думаю, з часам, калі сітуацыя можа пачаць, ну, калі ён пакажа, што там месяц ці два не будзе ніякіх мігрантаў, іх будзе, па-першае, менш, а па-другое, яны не будуць сабе агрэсіўна паводзіць, ну, тады можа сітуацыя трохі змяніцца. Але пакуль вось яны трымаюць, мне падаецца, такую пазіцыю. Але ў агульнай ступені я не думаю, што вось у Польшы сітуацыя будзе вельмі моцна ускладняцца для беларусаў. Але на мяжы так. Максим, глядач наш, пытаецца, ну, дакладней, можа бы, выказвае сваё меркаванне ў звязку з сітуацыяй на мяжы з Украінай, калі там падвялі, адвялі, замярыліся, нам тут таксама жыць, суседзі і гэтак далей, звычайныя гэтыя словы. Мне падаецца, што зараз замірацца з Украінай Захад уздыхне і перагарне старонку з Беларусю. Лукашенко пачуў, куды ўсё ідзе, і пачаў працаваць у гэтым накірунку. Ну, сыходзячы з таго, што ўсё ж такі менавіта бяспека ў нашым рэгіёне, вайна ва ўкраіне зараз на першым плане для Еўропы найперш, то сапраўды вось гэта сітуацыя, што можа быць робіць нейкі ўклад Лукашенко, ну, прынамсі так вот будзе пазіцыянаваць для усталявання нейкай бяспекі у нашым рэгіёне. Ну і Захад скажа: маладзец, Лукашенко, давай вот ўсё ж таки паспрабуем неяк памірыцца. Ведаеце, вельмі шмат ён зрабіў такіх рэчаў, якія ўсё ж таки Захад не зможа з ім замірыцца. Гэта ў першую чаргу і самалёт Ryanair, іміграцыйны крызіс. Канешне, ён можа скончыцца, калі ён гэта пакажа, гэта таксама будзе на гэта звернута ўвага, але вялікая колькасць палізняволеных і колькасць рэпрэсіяў, ўсё ж такі Захад на гэта, каб ужо перагарнуць старонку на 100%, ён не можа зачыніць вочы. Не зможа зачыніць вочы. Вельмі шмат рэзалюцыямі, вельмі шмат дакументаў было прынята, вельмі шмат зроблена, каб на гэта зачыніць вочы. Не атрымаецца. Я думаю, што ў нейкай ступені будуць спробы трохі дээскаляваць сітуацыю і трохі гэтыя адносіны, ну,
так бы мовіць не так жорстка стаяць, а ці то замарозіць, ці то не больш ціснуць. Вось. Каб зусім адкруціць, я не думаю, што захад на гэта пойдзе, гэта трэба, ну, таксама, гэта доўгі працэс будзе. Нават калі яны прымуць рашэнне там дзесьці перагарнуць старонку, гэта тыя ж 3-4 гады. Вось як бюрократычная машына, ведаеце, яна вось еўрапейская вельмі так цяжка паварочвалася, прымала, вось гэта ўсё, так же цяжка яна будзе гэта адкручваць. Таму все ж таки, ведаеце, гэта у сістэме Лукашэнкі вось з 1 ліпеня пайшоў сігнал і ўсё, пачаліся такія, да, крокі. Ну, в Европе все ж так хутка гэта не прымаецца. Таму я не думаю, што гэта адбудзецца. Але я думаю, што вельмі слушна заўважыў глядач, што Лукашенко, яго сістэма, яго рэжым, яны ж бачуць тренд. Яны бачуць тренды, тым больш яны бачна, што з Кітаем давольна шчыльна супрацоўнічаюць і спрабуюць у гэты тренд папасць. Гэта цалкам лагічна. Але пра іншыя тренды яшчэ адзін глядач піша: добра, зразумела, што логіка ў прыняцці такіх рашэнняў у Еўрасаюза ёсць, контрагентура і гэтак далей, але складаецца карціна, што беларусы ўсе благія, суагрэсары, і іх таксама трэба ізаляваць. За гэта крыўдна. І вось тут мы как бы да гарманізацыі падыходзім. Ці не дойдзем мы ў гэтай гарманізацыі да таго, што стаўленне да беларусаў будзе такое ж, як стаўленне да расіянаў, грамадзянаў краіны агрэсара, калі не банкаўскі рахунак адчыніць, не нешта там яшчэ зрабіць, а ўвогуле некаторыя краіны і межы закрылі, і ўвогуле как бы не пускаць, не уехаць, не выехаць. Я спадзяюся, што не. Я спадзяюся, што не, і для гэтага робяцца і зараз захады, каб ўсё ж такі падзяляць беларусаў і расейцаў. У сэнсе, тут ж больш палітычнае пытанне ў боку спрыняцця. Гэта і медыйная праца, гэта і праца з палітыкамі, каб, ну, даваць даволі такі ясны месседж, што беларусы гэта не расейцы. Ну і тым больш ўсё ж такі, мне падаецца, у нейкіх, конечно, краінах, мне падаецца, нейкія яшчэ думаюць, што беларусы, што расейцы гэта одно і тое ж, але вось у краінах, дзе больш беларусаў, да, я думаю, што тут разуменне падзел, ну, ён відавочны, ён ёсць, ён існуе, і я не думаю, што калі Беларусь не ўступіць сваімі войскамі у вайну ва ўкраіне, моцна нічога не зменіцца. Ну, такія невялікія могуць быць перакосы у той ці іншы бок. Але ў большай ступені я не думаю, што ось так будзе гарманізавана ўсё цалкам, і тым больш з гэтым можна працаваць. З гэтым можна працаваць, вось як з банкам Сантандер адбылося, ну, ўсё ж такі было зразумела, што яны правялі такі овер-камплаенс, то бок перабольшылі, і ўсё паспрабавалі вось гэтую сітуацыю спыніць. Таму гэта вось тая праца, якую так думай глобальна, да, а рабі лакальна. Вось я заклікаю ўсіх думаць ўсё ж такі глобальна, ну, а спрабаваць рабіць лакальна. Добра, так, две тэмкі яшчэ хацелася б з вами закрануць. Першае, я вярнуся да вось гэтых безвіза для 35 краінаў Еўропы. Кажуць, што выказваюць меркаванне, што, ну, в прынцыпе, гэта добры крок такі для Беларусі, для беларусаў у тым ліку. Як вы думаеце, ці спрацуе ён усё ж такі ў сённяшняй сітуацыі, ці ламануцца мільёны захой еўрапейскіх турыстаў глядзець там на это самае шклопакеты ў Мірскім замку і гэтак далей, і іншыя прыгажосці. І як там зараз, вот думаеце, чыноўнікі у брэсцкім выканкаме сядзяць, паціраюць рукі і думаюць, час паліюцца доларавыя рэкі, нават ані ручайкі. Я, дарэчы, быў у савеце по турызму у брэсцкім аблвыканкаме, і мы вось так вот і сидзелі, і все, давайте увогуле без віз для ўсіх ведзем, там, каб усе ехалі до нас. Таму тады сапраўды гэта была, ну, такая палітыка праводзілася, але вось бачыце, ўсё змянілася. Зараз усё ж таки я не лічу, што гэта тая ж сітуацыя, што ў 19, 18 ці 17 годзе. Усё ж таки адносіны сапсаваныя, усё ж таки суагрэсія, шмат чаго. Гэта ўсё ж такі крок такі інфармацыйна-прапагандысцкі. Хтосьці кажа, ну, вось маё асабістае меркаванне, ну, даволі такі хітры крок. Добры крок. Таму што успрыняццё гэтага крока якое? Што, ну, рэжым Лукашэнкі, ён выглядае як той, хто хоча дыялогу.
То бок раней все казалі, ну мы давайте размаўляць, ён казаў, да не пра што, я тут трымаю ўладу, мне нічога не патрэбна. То зараз выглядае так, што ён хоча дыялогу, а захад, які заўсёды казаў пра дыялог, ідэалогія еўрапейскага саюза, гэта дыялог, это дамовіцца. То бок у гэтым сэнс, там 27 краінаў паміж сабой неяк дамаўляюцца. То бок ідэя ў тым, каб дамаўляцца заўсёды. А зараз выглядае так, што Лукашенко ўжо кажа пра дыялог, яго рэжым, а захад займае прынцыповую пазіцыю. І вось тут у гэтым сэнсе. Што людзі паедуць? Ну не, ну прыедзе нейкія там, яны там зазавуць там 10, 20, 30 сваіх нейкіх агентаў, там ці кагосьці купяць, ці там далёкіх родзічаў, якія прыедуць, і все для БТ дадуць некалькі дзесяткаў інтэрв'ю, і гэта інтэрв'ю будуць потым дасылаць у Пекін і казаць, вон, глядзіце, мы ж усё зрабілі. Гэта палякі не хочуць. Не хочуць палякі. Вось дзеля чаго ўсё гэта робіцца. Каб далажыць у Пекін, што ну, мы уже зрабілі. Вы нам сказалі, зрабіце ўсё неабходнае, каб пачаўся дыялог. Ну мы зрабілі. Мячык на баку Польшы. Прыжынкоў гэта і сказаў. Мячык на баку Польшы. Яны робяць усё дзеля гэтага. То бок яны спрабуюць у гэтай, мне падаецца, сітуацыі двухбаковых адносінах выкарыстаць як медыятара вось вялікі Кітай. Вось я думаю, што рэжым так на гэта глядзіць. І, дарэчы, гэта цалкам лагічная сітуацыя, таму што вось у адрозненне ад Літвы, дзе адносіны сапсаваныя, усё ж такі ў Польшы з Кітаем, ну мы бачым даволі нармальныя адносіны. Вось мы бачым нават так, паглядзіце, якая амбасада Кітая ў Варшаве. Ну, так, пра што казаць? Я думаю, што гэта даволі такая лагічная рэч. Ну, будзем далей глядзець, але вось сэнс у тым, што гэта інфармацыйна-прапагандысцкі акт. Я не думаю, што ён прынясе плён. Я думаю, што ўсё ж такі гэта спроба не мяняць палітыку, а зрабіць выгляд, што ты так зробіш. То бок яны зноў заняліся тым, чым яны больш за ўсё любяць займацца. Хітра працаваць, пускаць пыл у вочы, ведаеце. То бок ну, хітра так вот зрабіць, каб не рабіць нічога, але зрабіць выгляд, што ўсё змянілася. Вось гэта важна таксама звяртаць на гэту увагу, што давайце ўсё ж такі трымацца і чакаць, калі яны рэальна пачнуць змяняць палітыку, калі яны рэальна спыняць рэпрэсіі. Вось у чым сэнс. Калі яны рэальна пачнуць штосьці рабіць. Пакуль гэта ўсё прапаганда, гэта піар, гэта такія крокі інфармацыйныя. Ну і зразумела, што гэтыя інфармацыйныя крокі, яны падрыхтаваны дастаткова моцнай камандай. Маркаў, Рыжанкоў, Петкевіч, ну, слухайце, ну, так, вось выконваюць задачу паказаць, што рэжым, ну, не такі ўж благі, што Лукашенко, там два трэка ідзе, адзін трэк на міжнародны, што вось мы там да дыялогу, мы ўвогуле міратворцы, мы мірныя людзі, а другі трэк унутры краіны, нацыянальны лідар, чалавек ад народа, вакол усё яго. Ну, такая вось ідзе, ну, спроба перад выбарамі 25-го года добры імідж зрабіць. Ну да, короче, спрабаваць нешта схітрыць, робячы пры этом такія вочки невінныя і типа там, так мячык жа ж на баку Польшчы. Так а Польша ж сказала, 3 асноўныя патрабаванні: мігранцкі крызіс спыніць, выдаць забойцу польскага жаўнера і выпусціць Анджэя Пачобута. Якія тут патрабаванні? Что это? Бесподставные патрабаванні? Не можа это быть, что вы к нам лезете какими-то там умовами своими, и вообще у меня бабушка полька. Ну, молодец. И вочки такие, лып-лып-лып на Маркова. А то и хоп-хоп, протер лысину и далей. Молодцы. Так, ну и на завершение. Пытание от блогера Дорога. Вы думаете, як вы думаете, ці ўплываюць сваркі і разборкі паміж рознымі беларускімі палітычнымі суб'ектамі і адсутнасць адзінства паміж імі на стаўленне заходнікаў да беларусаў і іх палітыкаў? Карацей кажучы, што там у Координацыйнай радзе в конце концов будзе это сам дуэль паміж Кныровічам і Курэйчыкам ці не? І хто там яшчэ у вас же ж тут ужо была дуэль у іх. Ну, сапраўдную дуэль, там вон ужо спікеркі абраныя, вот можна ўжо выбраць зброю і карацей кажучы, што адбываецца? Не, ну калі казаць, глядзіце, што адбываецца. Адбываецца вельмі простая рэч, як у любым парламенце,
Ёсць групы, ёсць частка людзей ці фракцыі, ну якім не падабаецца тое, што тая палітыку, якая праводзіць там іншая фракцыя, якую там ці атрымала большасць, ці кааліцыя, якая збудавалася. Якім не падабаецца, я зараз цытую, што фракцыя Латушкі усталёўвае аўтарытарызм у Коордынацыйнай радзе. Ну гэта ж папулізм, гэта палітычныя заявы, якія не маюць ніякай падставы, калі экспертна разбірацца, мы ж разумеем, што усталёўвае аўтарытарызм шляхам дэмакратычных выбараў. Цікава. Вось зараз польскія ўлады таксама, ведаеце, усталёўваюць аўтарытарызм. Перамаглі на выбарах і усталявалі свой урад. Ну глупства. Ладно, я пра іншае. Я пра тое, што ў апазіцыі ёсць заўсёды розныя стратэгіі свайго дзеяння. І вось, на жаль, Блок Прокоп'ева і Горава, гэтая фракцыя, яны выбралі ў якасці сваёй стратэгіі вельмі дэструктыўную стратэгію. То бок, выключна крытыкаваць любыя рашэнні, любыя дзеянні, байкатаваць, гучна казаць, што яны робяць не так, што яны дрэнныя, што яны там спачатку былі ўкіды пра узурпацыю ўлады шляхам дэмакратычных выбараў. Гэта нават не хочацца каментаваць. Потым былі ўкіды, што Латушка будзе спікерам спалучаць две пасады, але гэтага не адбылося. Людзі ўкідывалі такія меседжы, такія наратывы ў грамадскую думку, каб зрабіць гучным, каб зрабіць негатыўны імідж дзеля таго, каб вось тая кааліцыя, якая пабудавалася, яна не змагла прымаць рашэнне. То бок, гэта такая дэструктыўная стратэгія, яна можа быць, яна гучная, яна прыкольная, але яна ў нашай сітуацыі, мне падаецца, яна трохі такая, ведаеце, я разумею, што палітыкі часта кажуць, пра мараль не трэба казаць, з майго пункта гледжання яна трохі амаральная. Вось, таму што я ўсё ж таки лічу, што ў палітыкі маральнасць яна павінна быць. Вось, і вось гэтая стратэгія зараз у такой складанай сітуацыі, яна не самая лепшая. Ведь, можна было бы па-іншаму зрабіць. Напрыклад, спрабаваць парушыць тую кааліцыю, якая зараз стварылася, штосьці прапанаваць, выбудоўваць прымаць нейкія рашэнні, прапановы, якія могуць быць цікавы іншай частцы кааліцыі. То бок, весці такую палітычную гульню не праз ціск, гучны скандал, вось каб гэта ўсё бурліла, а праз такую даволі нецікавую, складаную часам, мне падаецца, не публічную, на яе моцна не хайпанеш, такую палітычную справу, сустракацца, дамаўляцца, такая вось рэч. Але вырашылі такую стратэгію, гэта іх рашэнне, але я асабіста яе не падтрымліваю. Я лічу, што такім чынам знішчаць імідж Коордынацыйнай рады, гэта не добрае рашэнне. Але, дарэчы, я думаю, што і грамадскасць, і людзі, яны патрохі ўжо пачалі разбірацца, і гэты крызіс, нават яго не было. Гэтая стратэгія, якая спачатку для ўсіх выглядала такой жудаснай, усе прызвычаіліся да яе. Ці то ім трэба мяняць стратэгію, ці прадаўжаць гэта, але гэта шлях да такога разуменню, што можна сысці, прабачце, такі зусім не канструктыў. Таму я думаю, што гэтыя спрэчкі, яны не тое, каб моцна ўплываюць на стаўленне нашых заходніх партнёраў, таму што тыя вельмі добра разумеюць, што такое палітыка, што такое дэмакратыя, што такое парламент. І лепш гэта адбываецца ў межах Коордынацыйнай рады. Усё ж такі гэта таксама дзеля гэтага і зроблена. Таму я думаю, што проста я не магу падтрымаць, прыняць стратэгію гэтай фракцыі. І мне падаецца, што было б добра, каб яны ўсё ж такі змянілі. Гэта было б добра для ўсіх. Дзякуй вялікі. Што ж, вось такое меркаванне і бачанне сітуацыі як з бязвізам, так і з санкцыямі, з гарманізацыяй, і таго, што адбываецца у Коордынацыйнай радзе і ў беларускай дэмакратычнай супольнасці. Дзякуй вялікі. Артём Брухан, Зміцер Лукашук. Слухайте, глядзіце, подписывайтеся на сацыяльныя сеткі Народнае антыкрызіснае ўпраўленне, Коордынацыйнай рады, каб быць у курсе. Дарэчы, усе жадаючыя могуць подпісацца на тэлеграм-канал Коордынацыйнай рады, дзе у рэальным рэжыме сачыць і чытаць за тымі баямі, якія адбываюцца ў чаце КР. Часам, канешне, цікава, часам нерваў не хапае, часам ввогуле думаеш, божа ты, господі, што адбываецца. Але тым не менш, гэта дэмакратыя, детка, як кажуць, да? Так. І подписывайтеся на YouTube канал Еврорадыо, калі для вас гэта бяспечна. Да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве.